Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. Вітаю слухачоў у машыне часу. Пачынаем наша падарожжа. Спачатку пару словаў пра два тамы архіваў БНР і адкуль яны ўзяліся. Неяк зімою на пачатку 90-х да мяне ў хату на віленскім Антокалі, дзе я тады жыў, завітаў адзін менскі знаёмец, літаратуразнаўца з архіўнымі схільнасцямі і агалоўмшыў мяне сенсацыяй. Ён знайшоў у літоўскім дзяржаўным архіве перапіску паміж двума найстрашнейшымі ворагамі ў беларускім свеце – Антонам Луцкевічам і Вацлавам Ластоўскім. Гэтыя два слупы нацыянальнага адраджэння былі сапраўднымі жыццёвымі антыподамі і вечнымі канкурэнтамі на лідарства ў беларускім руху. Перапіску паміж імі было проста цяжка сабе ўявіць. Слова за слова госць прагаварыўся пра нумар архіўнага фонду, а я наўслеп узяў з паліцы манаграфію нейкага савецкага мастадонта, даследніка беларускай контррэвалюцыі і расчаравана ўздыхнуў. Ніякай сенсацыі. Згаданы фонд ужо даўно не быў ніякім сакрэтам. Толькі што раней ён быў закрыты, дазвол працаваць з ім давалі кампетэнтныя органы, таму звычайныя беларусы да яго доступу не мелі. А цяпер, у 1992-м, тэарэтычна мелі, але ж у тую вільню ўжо так проста не наездзішся. На другі дзень я выбраўся сам з аднаго канца Антокаля ў другі, у той самы архіў, і выйшаў з яго праз 6 гадоў з двума тамамі вагою на 2,5 кілаграмы, у якія ўвайшлі 3873 дакументы на 1722 старонках. Кароткае апісанне маіх заняткаў у выходных звестках падаецца так: укладанне, падрыхтоўка тэксту, уступны артыкул, каментары, пераклады, паказальнік, кампутарны набор і макет. Выданне арганізаваў Нью-Йоркскі беларускі інстытут навукі і мастацтва на чале з яго бяззменным дырэктарам Вітаўтам Кіпелем. Макет падрыхтавалі калегі з Віленскага таварыства беларускага пісьменства, а з друкам дапамаглі знаёмыя з элітнага віленскага выдавецтва Балтос Ланкос. Так мне давялося пабыць гісторыкам і нават трапіць у энцыклапедыю і бібліяграфію універсітэцкіх курсаў. А вось перапіскі Луцкевіча і Ластоўскага там ніякай і не было. Гэта тупы энкавэдысцкі архівіст так назваў адну са справаў фонду, не разабраўшыся як след у адрасатах і адрасантах. Віленская частка архіваў БНР – гэта 135 справаў у двух вопісах, 135 стэчак рознай таўшчыні і глыбіні, апрацаваныя архівістамі савецкіх спецслужбаў у канцы 1940-х гадоў. І гэта толькі частка раскіданага па свеце і часткова страчанага або яшчэ не знойдзенага цэлага. Прыблізна гэткая самая паводле аб'ёму частка захоўваецца ў Менску. Седзячы ў архіве і перабіраючы справы старонка за старонкай, я адкрыў для сябе новы невядомы свет, краіну і эпоху. Найбольш мяне ўразіла тое, што Беларуская Народная Рэспубліка была зусім не такою, якія выстаўлялі савецкія гісторыкі і прапагандысты, але і не зусім такою, як яе бачылі прыхільнікі ідэі БНР, пераважна ў эміграцыі. І адны і другія лічылі яе буржуазна-нацыяналістычнай па сутнасці, толькі першыя яе за гэта ганілі, а другія хвалілі. А насамрэч яна такім спрошчаным дэфініцыям не падлягае. І яшчэ, я ва ўсім гэтым дакументальным масіве убачыў матэрыял нават не для гістарыяграфіі, а для літаратуры. Дзве кнігі архіваў БНР можна чытаць проста як постмадэрнісцкі раман, пачаўшы з любога месца, а далей па спасылках. А можна і як раман традыцыйны. Напрыклад, так. Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. Пачалася ўся гэтая гісторыя са студзеньскага вечара ў 1916 годзе.
У віленскай кавярні «Чырвоны штраль» бавіла вечар заўсёдная стракатая кампанія тутэйшых інтэлігентаў. На той час ужо паўгода край жыў пад нямецкай акупацыяй. Віленскія палякі, літоўцы і беларусы пачыналі адкрыта гаварыць пра тое, пра што яшчэ зусім нядаўна пад расейцамі не спрабавалі нават думаць. Згаданая кампанія ў штралі ўпершыню шчапілася за палітыку. Шчапілася сур'ёзна, за рэзкімі словамі пайшлі рэзкія рухі. Спрачаліся за Вільню. Абражаны нечаканымі прэтэнзіямі беларусаў, зацяты паляк, архівіст Вацлаў Студніцкі вырашыў спрэчку радыкальна, паслаўшы ў накаут свайго хваравітага апанента, беларускага лідара Івана Луцкевіча, якога паплечнікам давялося выносіць са штралю на руках. Этую сцэну маляўніча апісаў у сваім дзённіку будучы літоўскі дыпламат Пятрас Клімас, не хаваючы злараднага задавальнення, хай сабе канкурэнты тузаюцца між сабою. Клімас, аднак, не ведаў, што гэты інцыдэнт быў адным з першых імпульсаў, які падштурхнуў Івана і Антона Луцкевічаў, тагачасных правадыроў беларускага палітычнага руху, да выхаду на новы палітычны шлях. Ці ёсць сэнс марыць пра вялікія княствы і рэчы паспалітыя з такімі прагнымі і падступнымі хаўруснікамі? Незалежнасць. Толькі незалежнасць. Ад таго часу падзеі пачалі развівацца штораз хутчэй. Сталіцай беларускага руху ў 1917-м упершыню і канчаткова зрабіўся Менск. І вось, прыехаўшы ў сакавіку 18-го ў Менск, дэлегацыя віленскіх беларусаў на чале з братамі Луцкевічамі публічна вынесла даўно абдуманую і выспеленую ідэю незалежнасці на дзённае святло. Менскія беларусы не без шоку, бо раней больш чым пра аўтаномію і не марылі, падтрымалі гэтую ідэю. І хоць Беларуская Народная Рэспубліка захоўвала рэальны кантроль на рэальнай тэрыторыі зусім нядоўга, ужо і гэтага было дастаткова, каб сон палітыкаў-культурнікаў стаўся явай. Наступствы тых, здавалася б, на пачатку зусім незаўважных, эфемерных, выпадковых падзеяў мы бачым сёння на карце Еўропы. Падзеі Першай сусветнай вайны, якая ў Беларусі працягвалася амаль 7 гадоў, найдаўжэй у свеце, не пакінулі БНР шансаў на спакойнае жыццё. Сталіца, сядзіба кіраўніцтва, з Менску перасунулася ў Вільню, пасля ў Горадню, адтуль у Берлін, Рыгу, Коўна, Прагу, Парыж, а адтуль і наагул за акіян, дзе застаецца і цяпер. Аднак з самой Беларусі БНР так ніколі і не знікла, а ператварылася ў прывід, які ўвесь гэты час жыў у беларускім доме сваім таямнічым жыццём, палохаючы адных яго насельнікаў і навяваючы рамантычны настрой другім, а ў канцы 20-го стагоддзя вырваўся на вуліцы і плошчы, захапіў парламент і ўрад, выявіўся на пашпартах, грошах, дзяржаўных сімбалях, каб праз некалькі гадоў адысці ў бок і зноў чакаць свайго вяртання, непазбежнага, як узыход сонца. Падкасты Радыё Свабода. Падарожжа ў БНР з Сергеем Шупам. Пачаткі беларускага нацыянальнага варушэння ў Менску ў архівах БНР, натуральна, не зафіксаваныя. Але з пачаткамі заўсёды так. Усё пачынаецца нашмат раней, чым пачынаецца. Але тут не будзем згадваць старажытны Полацак, Вялікае княства Літоўскае ці Першую сусветную вайну, а перанясемся ў часе роўна на год раней за дату абвяшчэння незалежнасці БНР 25 сакавіка 18 году. Вось жа 25 сакавіка 1917 у Менску усё беларускае, што толькі магло знайсціся, сабралася на з'езд беларускіх нацыянальных арганізацыяў. У авангардзе гэтай падзеі быў Менскі беларускі нацыянальны камітэт, у які адразу пасля расійскай лютаўскай рэвалюцыі перайменаваў сябе Менскі аддзел беларускага таварыства дапамогі пацярпелым ад вайны. З'езд вітаў часовы ўрад Расіі і выказаўся ўпершыню за аўтаномію Беларусі ў складзе дэмакратычнай Расіі.
На з'ездзе быў створаны орган палітычнага прадстаўніцтва беларускага руху, Беларускі нацыянальны камітэт, на чале з буйным землеўласнікам Раманам Скірмунтам. Аднак бальшыню сяброў камітэту склалі прадстаўнікі беларускай сацыялістычнай грамады. Скірмунта паслалі ў Петраград дамаўляцца з расейцамі аб аўтаноміі, але ні пра што дамовіцца не ўдалося. У ліпені ў Менску на з'ездзе беларускіх арганізацыяў і партыяў левыя адсунулі правых у бок і абралі новы прадстаўнічы орган – Цэнтральную раду беларускіх арганізацыяў на чале з выканкамам, дзе ўжо вялі рэй дзеячы беларускай сацыялістычнай грамады. Важна зазначыць, што ў тыя першыя месяцы, вясной і летам 1917-го, у Менску, будучай сталіцы Беларусі, упершыню ў публічную прастору уварвалася беларуская мова. Яна гучала на сходах і мітынгах, на ёй друкаваліся ўлёткі і адозвы, а ў траўні пачала выходзіць першая ў Менску беларуская газета «Вольная Беларусь». Першая сесія Цэнтральнай рады беларускіх арганізацыяў 5 жніўня 17-го распачалася спрэчкамі аб мове. Абраны прысутнымі старшыня Станіслаў Петрашкевіч, узяўшы слова, выбачыўся, што, не знаючы акуратней беларускай мовы, будзе гаварыць па-расейску. І пайшло-паехала. Першым бараніць моўныя пазіцыі кінуўся нацыянальна сведамы ксёндз Александр Сак, запатрабаваўшы, каб старшыня пакінуў сваё месца або гаварыў па-беларуску. Але талерантныя калегі Шантар, Равінскі, Цвікевіч патлумачылі чалавеку ў сутане, што дзеля насільства старога ладу, выгнуўшага мову са школы, толькі хто-ніхто з паміж свядомых беларусоў можа гаварыць па-беларуску. Абураны стаўленнем сходу да гэтай важнай справы, ксёндз Сак пакінуў залю. Яшчэ адным месцам прабуксоўкі на сесіі сталася пытанне выбару палітычных прыярытэтаў. Тут назіраўся пэўны гендерны дысбаланс, спрэчка абышлася без мужчынаў. Правая Ванда Лявіцкая закінула прамоўцам, што яны замала ўвагі звяртаюць на нацыю. А левая Палута Бадунова тут жа абвясціла, што уперад сацыялізм, а пасля нацыя. На першай сесіі Цэнтральнай рады 6 жніўня быў прыняты і статут беларускіх нацыянальных культурна-прасветных гурткоў у войску. Это быў адзін з першых дакументаў, у якім экспліцытна згадваецца беларуская нацыянальная сімволіка. У пункце 19 статуту напісана: «Кожны член беларускай грамады ў войску павінен насіць беларускі нацыянальны знак, белая стужка з чырвонай палоскай пасярэдзіне. Усе тры палоскі, белая, чырвоная і белая, аднай шырыні». Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Наступны выпуск праз тыдзень. Усе падкасты свабоды ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.